Гэтае мерапрыемства адначасова ўрачыстае і жалобнае. Алея герояў у Гомелі была адкрыта 5 гадоў таму, і з таго часу тут праходзяць мітынгі, прымеркаваныя да дня перамогі, вызвалення Беларусі і горада. Гэта сапраўды знакавае для гамельчан месца. Тут пахаваныя салдаты і афіцэры, якія загінулі падчас вялікай айчыннай. У ваенную гісторыю наш рэгіён упісаў шмат гераічных старонак, але цана перамогі для яго аказалася вялікай. 1126 вёсак паўтарылі лёс Хатыні. З фронту до дому не вернулися 40% мужчин во возрасте от 18 до 35 годов. После закончения войны на 100 женщин у Гомельской области приходилось только 73 мужчины. Это, конечно, и праздник радости, и праздник воспоминаний. Пусть уже слезы так не льются, конечно, но все равно же вспоминаешь все, что было, кого потеряли. Вот такой день нельзя не вспоминать. Поэтому... Конечно, и со слезами, и с радостью. 74-я гадавіна перамогі яшчэ адна падстава наведаць ветэранаў вялікай айчыннай і павіншаваць іх са святам. Сёння ў Гомельскай вобласці да гэтай катэгорыі адносіцца 950 чалавек, 400 з якіх прымалі непасрэдны ўдзел у баях. Людзей, якія далі ўсім урок патрыятызму, адвагі і гонару. Падчас урачыстага сходу іх называюць залатым фондам краіны і нагадваюць, сёння для кожнага ветэрана неабходна стварыць максімальна камфортныя умовы. Салдаты перамогі, дзякуючы менавіта им жыхары Беларуси не ведают войны уже 74 года. Мы говорим, берите с них пример. Это нашей молодежи и всем, кто рядом с ними идет. И благодаря этим людям и нам проще жить. Все-таки они нам дали свободу, они нам дали возможность учиться, приобретать специальность и сегодня мирно трудиться. Олег Сентюров, Дмитрий Котов, Игорь Марищенко, телерадиокомпания «Гомель».